Вы когда-нибудь слышали, как звучит ксилофон из соломы? Или пробовали играть на глиняной окарине, которая помнит древние ритуалы? В Шкловском историко-краеведческом музее эти чудеса не просто хранят, их создают. В рамках проекта «Кожная пятница. Родное свое» здесь оживают традиции, инструменты и забытые ремесла. Одна из тех, кто вдыхает в прошлое новую жизнь, художник-оформитель Эмилия Голубь. Она собственными руками воссоздает белорусские народные инструменты и учит этому других. Эмілія, родом з Рагачоўскага района Гомельскай вобласці, 2 гады таму скончыла Магілёўскі каледж мастацтва і па размеркаванні прыехала ў Шклоў. Любоў да гісторыі у яе з дзяцінства. І дзе гісторыя, калі не ў музеі? Яна майстар на ўсе рукі, адно з галоўных захапленняў – акарыны. Лепіць з гліны, настройвае, абпальвае, увесь працэс займае каля тыдня. І гучыць гэты інструмент ціха, але душэўна. Это все флейты закрытого типа. То есть звук примерно один и тот же, зависит только от объема камеры, и самих нот, которые нужно было тут сделать. Вот. Звучит оно примерно так. Вот. То есть мелодии можно на них исполнять и, допустим, имитировать звуки птиц. Например, вот из-за того, что камера здесь большая, звук, соответственно, ниже, похоже это все на сову. Акрамя акарын, у Эміліі ёсць яшчэ адна незвычайная і цікавая работа – ксілафон. Дакладней, яго рэпліка, створаная паводле інструмента 19 стагоддзя музыканта Михаила Иосифа Гузикова. Ксілафон зроблены з саломы і дрэва. Такі інструмент – сапраўдны мост паміж стагоддзямі. Михаил Гузиков, он путешествовал по Европе и исполнял еврейскую классическую музыку, но, к сожалению, ничего не сохранилось. Примерно вот как он звучит и как он звучал раньше. Примерно так. А гэтая батлейка яе асаблівы гонар – беларускі лялечны тэатр. Эмілія праводзіць заняткі, расказвае пра нашы традыцыі, вучыць маладое пакаленне разумець культуру сваіх продкаў. Уся беларуская ідэнтычнасць для мяне вельмі важліва і для мяне, і я лічу і для нашага народа. У нас багатая гісторыя, багатая культура і больш за тое, яна цікавая, таму што гэта не будзе вельмі складана для ўсіх беларусаў зараз яе вывучаць ці ёй ганарыцца. Планы у Эміліі простыя – спрабаваць новае. Не проста ствараць прыгожае, а несці праз свае работы традыцыі і сэнс. Шклоўскі музей, дзякуючы у тым ліку, і ёй стаў месцам, дзе мінулае сустракаецца з сучасным.